Шановне господарство, всім добрий день. Будем пунктуальними, почнем ровненько о 15 годин, як обещала наша програма. Ад ім'я адміністрації Національної бібліотеки ради привітати всіх на черговому мероприємстві, яке вже, скажімо так, не перше, але вельми приємно бачити, що стільки людей викликає зацікавленість. Гэта лекція нашого гостя, яшчэ і суорганізатора вистави «Біблія і Білорусь» Скотта Керрола, який сьогодні нам розповідає про такий науковий погляд на біблійські артефакти, на тексти. Сподіваюся, що це буде дуже цікаво і викликає у кінці дискусію. Тому наперед домовимося про регламент. Лекція буде близу години і далі ми видатковуємо хвилин 20 на обміркування. Тому, будь ласка, позначайте, коли є питання, в кінці буде така можливість їх задати, поставити. Покуль ваша увага ще не розпилена, покуль ви все чуєте, хочу ще маленький зробити анонс на конт наступних мероприємств, бо у нас їх ще залишається близу 5 чи навіть більше. У приватності у п'ятницю ввечері можна буде прийти на концерт, ті музичне виступлення. Це у нас Андрусь Пекіндан з гуртом Реха. Буде представлена пісня, присвячена Францишку Скорыни. Будь ласка, ви зможете першими її почути. Ну а далі нас чекає ще вельми цікава лекція 9 кастричника. Це буде переклад священного писання на білоруську мову кандидата богословия протерея Сергея Гордуна. Далее 11 кастричника Галина Синила прочитає лекцію про сучасні білоруські переклади пісні пісняв. І 12 кастричника буде круглий стол на тему «Біблійські переклади Біблії, історія і сучасність». А наприкінці, ось вельми приємно сказати, що тут у нас так само присутнічає теолог Ірина Довянецька, яка вже завершить такі наукові мероприємства 16 кастричника. Це буде лекція «Біблія і цивілізаційна модель. Шлях Біблії від Білорусі і шлях Біблії до Білорусі до Біблії». Пробачте. Трошки стамів, напевно, гэтай анонсом, презентації, але гэта треба ведаць, каб нічога не пропустить у межах нашого виставочного проекта. Для всіх, хто не поспів записати, будь ласка, глядите на сайті Національної бібліотеки і в соціальних сетках. Інформація весь час обновляється, і там ви зможете отримати саму актуальну інформацію. Ну, а перш чим передати слово сподару Скотту Керролу, хочеться ще додати кілька слов до його портрета, як не до духовця, як до особи. Ось кажуть, що на протягу вже 2 тижнів цієї вистави не було випадку, щоб він стомився, відмовив, не розказав комусь, не тільки там директору чи некой вельми високої особі, але й звичайному навідувальнику нашої вистави про Біблії, про об'єкти. Тобто, як особа, справді, наш шановний гость сьогодні викликає найвеликшу симпатію і велику повагу як науковець. Будь ласка, давайте привітаємо аплодисментами сподарства. Thank you very much. It's a real joy to be here. Дякую щиро вам. Вельми радий бути тут. We've really appreciated all the support of the National Library doing this joint exhibition together with them. Ми вельми вдячні нашим колегам з Національної бібліотеки Білорусі за те, що вони оказали велику допомогу в організації цієї вистави. Such a wonderful facility and staff. Предоставили нам гэта цудоўнае памяшканне і так само супрацоўнікі бібліятэкі вельмі былі добразычлівыя. This would have been impossible without the support of an army of volunteers that have sacrificially given their time and services to us. Яшчэ хочу сказаць, што гэта выстава адбылася тым ліку і дзякуючы намаганням нашай незлічонай колькасці валанцёраў, якія вельмі моцна дапамагалі і дапамагаюць нам. So, thank you. Now, let's venture into what we'll talk about for the next hour. Подяка всім вам. А зараз давайте
вернемся до той теми, яка була агучена, якой ми присвятимо наступну годину. I want to begin by saying that everything that I talk about is fraught with debate and questions and is not simple. Спочатку зроблю оговорку. Все тое, што я буду казаць, тыя факты, які я буду прыводзіць, аспрэчваюцца ў пэўных колах. І ёсць пытанні, ёсць новыя вышукі, якія праводзяцца ў гэтай сферы. But my objective is to kind of provide a survey for the backgrounds, the evidences in the backgrounds for the book that's on exhibition. Але моя мэта просто даць вам сціслы кароткі агляд тых фактаў, археалагічных фактаў, якія датычацца кнігі, якой прысвечана дадзеная выстава. And I'll be looking at three areas: archaeology with excavations, inscriptions, so ancient writings on stone usually, and then manuscripts. І у межах вось гэтай тэмы біблейская археалогія хацелася б разгледзець тры тыпы аб'ектаў. Гэта раскопкі, надпісы і рукапісы. Now, archaeology studies old things. Ну, канешне, такая навука, як археалогія, вывучае розныя аб'екты. But constantly new discoveries are being made. Таму што пастаянна робяцца новыя даследаванні. I chose this small carved ornate head of a Hebrew king for the front page. І я нездарма вось на самай першай старонцы прэзентацыі змясціў вось гэтую выяву. Выяву галавы габрэйскага цара. It was just discovered a few months ago. Гэта зусім новая знаходка, якая была зроблена некалькі месяцаў таму. And there'll be other things like that. So, І з некаторымі падобнымі знаходкамі я вас пазнаёмлю сёння. but I thought before we talk about the Bible that we need to talk about Homer's Iliad. Scott, can you turn off the lights over there because we can't see that at all? Yeah, can the lights be turned down or off? Можна, калі ласка, выключыць святло тут каля экрана або хаця б частку святла, каб можна было бачыць слайды. That's probably better. I think I should translate the sentence you said Yeah. before you added a comment. Yes. Пайду. Але перад тым, як пачаць казаць пра Біблію, хацелася б згадаць Іліяду Гамера. The Iliad was like the Bible for the classical world. Справа ў тым, што Іліяда уяўляла сабой своеасаблівую Біблію ў класічным свеце. An interesting thing took place primarily in the 19th century. І в асноўным у 19 стагоддзі пачала адбывацца і адбывалася адна важная падзея. Where there was a disconnection between ancient texts and history. Справа ў тым, што ў той час пачала назірацца тэндэнцыя раздзяляць старажытную гісторыю і тэксты. This was before the development of modern archaeology. Гэта было да таго, як пачала развівацца сучасная археалогія. So you might notice on the left the papyrus fragment from the Iliad that's on exhibit here. Злева на экране на слайдзе вы можете бачыць фрагмент папіруса, на якім напісана Іліяда. It's a third of a column wide, but a full column from top to bottom. Гэта трэця частка калонкі па шырыні, але гэта цэлая калонка па даўжыні зверху ўніз. It comes from Iliad Book 2. Гэта фрагмент з другой кнігі Іліяды. I had the pleasure of identifying it and preparing it for publication. І я сам выявіў гэтую знаходку і падрыхтаваў яе да выдання. It's the earliest text of this passage in the Iliad in the world. Гэта самы старажытны тэкст вось гэтай часткі Іліяды ў свеце. Now, on your far right is a person that lived in the 19th century whose name was Heinrich Schliemann. А справа змешчаны партрэт навукоўца, які жыў у 19 стагоддзі, Генріх Шліман. And he was very interested in the Iliad. He was interested in the Iliad. Ён вельмі быў зацікаўлены ў такой кнізе, як Іліяда. In his business, he had made a lot of money and decided to dedicate himself to find ancient Troy.
Yeah, Troy, the city of Troy. Okay, Troy. І ён меў сваю ўласную справу, якая прыносіла немалы доход, і вось на гэтыя грошы ён вырашыў заняцца даследаваннямі археалагічнымі і вырашыў заняцца раскопкамі старажытнага горада Троя. So he went to northwestern Turkey, and there was a village site there named Troya, and so he began to excavate a large mound there. Ён паехаў у паўночна-заходнюю частку Турцыі, і на тым месцы, дзе размяшчалася вёска пад назвай Троя, ён пачаў раскопкі. With unskilled workers and deep passion, you see the unskilled worker on the left, with passion he dug a deep trench into the hill of the ancient site. І вось на гэтым старажытным месцы пры дапамозе людзей, якія не былі навучаны таму, як праводзіць раскопкі, гэта некваліфікаваныя археолагі, але затое з вялікай заўзятасцю і жаданнем нешта знайсці, Генрых Шліман пачаў працу. And he was bewildered by the evidence. He couldn't really prove that this was Troy. Ён раскапаў вось такую траншею, справа вы бачыце, і быў вельмі здзіўлены таму, што ён знайшоў. So he went to a different site associated with the Iliad. So that was not Troy. It will be in a minute. Oh, okay. І ён пасля гэтага паехаў у іншае месца, дзе таксама пачаў праводзіць даследаванні. Гэта месца таксама было звязана са старажытнай Трояй. And this was the citadel, the palace of the leader of the Greeks who fought against the Trojans. His name was Agamemnon, but that's not important. І тое, што ён знайшоў, гэта рэшткі цытадэлі або крэпасці, палаца аднаго з греческіх кіраўнікоў, правіцеляў Агамемнона. This, though, marked really the birth of archaeology. І гэта падзея, гэтая знаходка, па сутнасці, з'явілася пачаткам сучаснай археалогіі. About 50 years later, a professor went back to the site of Troy. About 50 years later. Праз 50 гадоў адзін прафесар паехаў на тое ж самае месца, на месца раскопак Троі. And established that it was actually the city of Troy. І усталяваў той факт, што гэта быў Насамрэч, старажытны горад Троя. Тут вся система так делает. Hello? Можно микрофон просто дать? По-моему, так. Сейчас все работает, включится. Нет? This is back on. Okay. Може для перекладчиків все ж таки то. So 50 years later, an archaeologist went back and actually established that this, in fact, was the city of Troy. Дык вось, праз 50 год пасля Шлімана на гэта месца прыехаў археолог, які усталяваў той факт, што гэта была Троя. That it was destroyed in 1184 BC, like the Greek myths said it was destroyed. І гэты чалавек таксама змог вызначыць, што гэты горад быў разбураны ў 1184 годзе да нашай эры, як было сказана ў грэчаскіх міфах. By the way, the year 1184 BC is the exact date that the head librarian at the Library of Alexandria said that the city was destroyed. Між іншым, вось гэтую самую дату паведамляе таксама галоўны бібліятэкар Александрійскай бібліятэкі, і ён таксама кажа, што вось у гэтым годзе горад Троя быў разбураны. My point in doing this at the beginning is to show that there are important connections between archaeology, history, and ancient literature. Я хочу гэтым самым сказаць, што існуе вельмі цесная сувязь паміж старажытнай гісторыяй, гісторыяй старажытнага свету, археалогіяй і літаратурай. It may be a surprise to you to learn
that Troy was a real city and it really fell as described in the Greek myths. Может быть, для когось из вас буде дивным доведацца, што Троя на самой справе існавала і на самой справе была разборана, притым яшчэ ў той час, які быў пазначаны ў грэчаскіх міфах. Now, in the same way, it may be a surprise to you to learn that archaeology helps us understand that the Bible has a historical past as well. Может быть, для вас будзе таксама дзіўна даведацца, што археалагічныя знаходкі дапамагаюць пацвердзіць гістарычнасць і Бібліі. So I'll survey some things very rapidly. І я хочу зрабіць кароткі агляд вынаходніцтва, які датычыцца гэтай тэмы. I need to give you this background first. Archaeological sites have been tagged with by GPS. All right, so all the sites around the world are tagged. Все месцы раскопак, все археалагічныя аб'екты пазначаны пэўнымі каардынатамі ў сістэме GPS. Усе, якія існуюць на твары зямлі. Less than 5% of the sites have been excavated. Less than 5%. Yeah, it's amazing. Але было знойдзена менш за 5% усіх вось гэтых археалагічных месцаў. І раскопкі праводзяцца ў менш, чым 5% месцаў. And the areas where we know least about, given the number of sites, are Israel and Egypt. Yes, isn't that interesting? І тыя рэгіёны, пра якія мы менш за ўсё ведаем у плане археалогіі, дзе менш за ўсё праводзяцца працы, гэта, як ні парадаксальна гэта будзе гучаць, Егіпет і Ізраіль. So there's a lot that we don't know. Шмат чаго мы не ведаем пра гэты рэгіён. And a lot that's waiting to be discovered. Яшчэ шмат чаго нам патрэбна будзе адкрыць. So with that in mind, let me just review some of the big sites that have been discovered from the biblical world. І у святле сказанага я хочу зрабіць кароткі пералік самых важных археалагічных знаходак, якія датычацца Бібліі. We'll just go through the slides and look at the pictures of the excavations. Літаральна вось праз кожны слайд будзем мы прагортваць і абазначаць вось гэтыя значныя адкрыцці. There are literally thousands of cities that are mentioned in the Bible. У Бібліі згадваецца тысячы і тысячы гарадоў. Some very well known, like Rome. Некаторыя гарады вельмі вядомыя всім нам, напрыклад, Рим. And others that are very obscure. А астатнія мала вядомыя. And I can tell you as an archaeologist, you seldomly find the sign that says, "Welcome to Minsk." І як археолог хочу вам сказаць, што рэдка, калі археолагі знаходзяць шыльду, дзе напісана «Вось уязджаем у Мінск» або «Сардэчна запрашаем». But that said, a large number of very small cities have been discovered that are mentioned in the Bible. So rather insignificant cities. Але што датычыцца малавядомых гарадоў, то такіх гарадоў знойдзена мноства і мноства. Гэта тыя гарады, якія прыгадваюцца ў Бібліі. So let's take a look at a few. І я прапановую зірнуць на некаторыя такія гарады. So Abraham and Sarah were from this city. It's been thoroughly excavated by a person named Charles Woolley. Горад Ур. Авраам і Сара паходзілі з гэтага горада. Чарльз Вуллі праводзіў першыню вось раскопкі ў гэтым горадзе. You're looking across at the temple, which was called a ziggurat. Гэта крыж у паганскім храме Зігураті. So we have a very clear picture of what life was like in the age of the patriarchs. І вось у нас ёсць знаходка, якая дазваляе зазірнуць у жыццё патрыярхаў. This discovery was made just a few decades ago. Вось гэта знаходка была зроблена некалькі дзесяцігоддзяў таму. Identifying where the Hebrews lived in Egypt. Гашен або Гесен – гэта тое месца, тая гістарычная вобласць, дзе евреі жылі ў Егіпце. Finding burials and even an extravagant burial with a statue of an Egyptian, which some identify as being possibly Joseph. There's debate on that. Археолагі здолелі знайсці месца пахавання многіх яўрэяў, тым ліку і вядомых, асабліва там была адна магіла, склеп з статуяй,
І некаторыя сцвярджаюць, што яна належала Йосіфу, хаця многія іншыя сумняваюцца ў гэтым. So here's the city of Jericho. Єрихон. Because they built on the same site over time, the city actually gets built up like a hill. And it's called a tell in Arabic. So an ancient site is called a tell. Справа ў тым, што старажытныя гарады будаваліся на адным месцы. Адзін пласт, потым другі, і скажем так, на розных узроўнях на абмежаванай тэрыторыі. Паэтаму археолагі знаходзяць вось такія горы або курганы. Па-яўрэйску гэта тел. That's why if you dig a big trench into the side of it, you'll be confused. You have to go from the top to the bottom, layer by layer. Паэтаму, калі нехта будзе капаць у глыбіню, і здолее пракапаць глыбокую яму, ён будзе здзіўлены, яму прыйдзецца капаць вельмі глыбока, зверху да самага нізу горада. This was just discovered 2 years ago, I think. Гэта знаходка была зроблена, мне падаецца, 2 гады таму. It was a palace associated with King David in Jerusalem. Палац цара Давіда, як мяркуецца, палац цара Давіда ў Єрусаліме. They were all surprised by the discovery. The Jewish archaeologist was asked, how did you know where to look? І всі былі здзіўлены, што быў знойдзены палац цара Давіда. І адзін яўрэйскі археолог запытаў тых, хто знайшоў гэты палац, адкуль вы ведалі, дзе капаць? And she literally said she just read what the Bible said, and it directed her where to dig. So it's just dug where the Bible said the palace was. Yeah, the archaeologist said that. І жанчына, археолог, яка праводзіла гэты раскопкі, сказала, што проста яна даслоўна выконвала тыя ўказанні, якія былі ў Бібліі. І удалося знайсці вось гэты палац. So this is Nineveh. Ніневе, яшчэ адзін горад. An ancient royal library was found there, a great library. We're in a great library here. На месцы горада Ніневе была знойдзена старажытная царская бібліятэка, вельмі вялікая. Many of the important ancient writings that we associate with the ancient world today came from this library. І многія значныя пісьмовыя помнікі, якія праліваюць святло на старажытны свет сёння, якраз паходзяць з гэтай бібліятэкі. You may have heard of Hammurabi's code before, an ancient law code. Наприклад, кодекс Хамурапі, вельмі вядомий документ письмовий. You may have heard before of the flood epic called the Epic of Gilgamesh. Або так само вам відомий твор епос про Гільгамеша, який розповідає про потоп. These and thousands of more tablets came from the library from the city. Гэтай таблички і многі інші походять ось з гэтай бібліятэкі. Samaria, these just different biblical sites. Город Самарія так само був знайдений. Temple of Mount Gerizim. Руїни храма на горі Геризим. This site of Lachish was destroyed by the Assyrians. Город Лахіш або Лахіс, гэты город був розборений асирійцями. And if you go to the British Museum, stone reliefs, so carvings in stone from the walls of the Assyrian palace show the destruction of this city, illustrate the Assyrians destroying the city. І коли вам як-небудь удасться трапити у Британський музей, ви побачите елементи рельєфу, елементи стінів старожитних, які, скажімо так, демонструють ось сліди розбурення, нанесеного асирійцями. Okay, sorry about the English title there, but Babylon has been excavated. Вавилон. Вавилон – це ще один город, який був знайдений. Susa, the Persian capital in Esther's time. Археологами. Сузи – ще один город. Also Persepolis. Персиполь або Персеполіс. From the book of Esther. І він пригадується в книзі Естер. Probably one of the greatest archaeological discoveries that relates to the Bible is Qumran, the Dead Sea Scrolls. Кумран – один з, бодай, напевно, самих значних одна з знаходок у історії біблійської археології. We'll look at this more closely when we look at manuscripts. І ми більш подробно поговоримо про Кумранські печори, коли будемо казати про рукописи. Another famous city of Ephesus has been excavated, still is being excavated.
Ефес вядомы горад, рэшткі якога былі знойдзены, і там працягваюцца працы дагэтуль. The third greatest library in the ancient world, the Library of Celsus, was in the city of Ephesus. Celsus. І ў гэтым горадзе была знойдзена трэцяя па велічыні ў свеце бібліятэка Цельса. This doesn't look like much of an archaeological site. Ну, это фото, вы можете сказать, где ж тут раскопки, где ж тут знаходка. Just over 100 years ago, a very important discovery was made there. Але на месцы горада Аксирин, недзе каля 100 год або трохі болей, была зроблена важная археалагічная знаходка. The Roman garbage dump of this city was discovered, and in it over 500,000 papyri manuscripts. 500,000. Справа ў тым, што на гэтым месцы быў знойдзены рымскі сметнік, і на гэтым сметніку было знойдзена болей за 500,000 папірусаў. Okay, over 100 years, how many of the 500,000 do you think they've published, identified and published? А як ви думаєте, колькі з гэтых 500,000 було ідентифіковано і видано? Колькі було? 6,000. 6,000. That's it. There's so much left that's unknown. I mean, there's so much to do. Бачите, колькі всього застається неопознаного, недослідуваного, і ще сотні праці нам потрібно проробити. Here is Corinth. Кариф, відомий город. Great finds in monasteries that haven't been excavated, but have been surveyed. Значні знаходки були зроблені на місці монастира Святої Катерини на горі Сінай, і ще шмат, що археологи зараз спробують викопати на поверхню. The earliest near complete Bible comes from this monastery. А самий ранній текст, амаль повний Біблії, був знайдений менавіта тут, на цьому Kind місці. of ironic that it's underneath the top of Mount Sinai where the Ten Commandments were given. The earliest complete Bible was found. Іронія заключається в тим, що всі ці значні знаходки були зроблені менавіта у тим місці, яке так близько до гори Сінай, де Бог дав Мойсею 10 заповідей. The head librarian monk there, I was in email contact with just last week. They do have Wi-Fi there. Не так давно я зв'язувався з монахом, який є головним бібліотекарем бібліотеки у гэтым монастырі. They even made a very important discovery a few months ago of an early Slavonic text in their library. А там є Wi-Fi, всі сучасні технології. Так ось, я зв'язався з гэтым чоловіком, і він мені повідомив, що Yeah, in their library. і що недавно був знайдений текст на старослов'янській мові, текст Біблії на цьому місці. Just some facts now as we transition to talk about inscriptions. So there are all kinds of sites that have been excavated that relate to the Bible. Надписи є ще один артефакт, який вивчає археологія, і множество різних предметів знаходяться на місцях розкопок. So this is a very interesting series of facts. Які підтверджуються історично з Біблії. Ось кілька фактів я тут вам приводжу. 29 kings from 10 nations are mentioned in the Old Testament. Досить цікавих. По-перше, в Старому Заповіті згадуються імена 29 царів з 10 народів. That 29 that are named are found, their names are also found on monuments in their own language. І ось ці імена так само згадуються на помниках відповідних епохів на відповідних місцевих мовах. Every name of the 29 is transliterated into Hebrew exactly as it's found on the monument, with the exception of one letter. Транслітерація кожного з цих 29 імен у Старому Заповіті в докладності співпадає з тою формою, якою воно знаходиться на ось цих старожитних надписах. This kind of relates to this. Це факт, який зв'язаний з попереднім. 57 rulers that are mentioned in the Old and New Testament are confirmed in extra biblical records. So we know they existed, we know who they were.
У пазабіблейскіх пісьмовых крыніцах узгадваецца 57 валадароў, якія таксама пералічваюцца ў старым і новым запавеце ў Бібліі. But the last line is, I find that always most interesting to me, is when someone's not a ruler, it's some minor official or minor name, and their name is confirmed. We find who they are. Гэта само па сабе дастаткова незвычайна, але што яшчэ больш незвычайна для мяне, дык гэта тое, што у гэтых крыніцах узгадваюцца імёны многіх менш значных асоб. So one interesting point of data for us are seals called bulla, made by a ring, by a famous person, a scribe, a regular, it's how they sign their name. І яшчэ адзін цікавы аб'ект, вывучэннем якога займаецца біблейская археалогія, гэта була, пячатка. Старажытныя валадары пры дапамозе свайго пярсцёнка, на якім быў пэўны адбітак, ставілі пячатку на важных дакументах. So on the left is King Hezekiah's seal. Злева вы бачыце пячатку, якая належыць цару Языкію. Another one was discovered in a private collection a week ago. І яшчэ адна такая пячатка была знойдзена і вызначана ў адной з прыватных калекцый. And shared with me by WhatsApp. І мне паведамілі пра гэтую знаходку. Yeah, really, yeah. I just sent it to show it to me, but it's identical to this one. Sometimes regular people, though, not kings, just regular people on the right. This is a list of regular people in one verse who all have been confirmed by some kind of evidence, giving us their name. І справа прыводзіцца біблейскі верш з кнігі прарока Єреміі, дзе прыгадваецца некалькі імёнаў не цароў, а звычайных людзей, простолюдинаў. І гэтыя ж самыя імёны былі знойдзены на такіх пячатках, на булах, у дакладнасці. Okay, so this person isn't so regular, but this was discovered a few months ago. This is the prophet Isaiah's seal. Вось гэта больш вядомы чалавек, скажем так, вядомы прарок з Бібліі, і яго пячатка была знойдзена зусім нядаўна, пячатка пророка Ісаі. Yeah, it's interesting. Sometimes little things are big evidence. You know, small things can be very big and powerful. Цікава, бывае так, што археолагі знойдуць нейкі маленькі аб'ект, а ён уяўляе большую значнасць, чым вялікі археалагічны аб'ект. Here are two seals of scribes that are mentioned in the book of Jeremiah. Адбіткі пячатак пісцоў Старога Запавету таксама тут былі знойдзены імёны, якія згадваюцца у кнізе прарока Єреміі. The one on the top left is Jeremiah's scribe, Baruch. Зверху там згадваецца імя пісца прарока Єреміі Баруха. Two of his seals have been found. І было знойдзена две пячаткі, якія належаць гэтаму This one чалавеку. even has his thumbprint on it. А вось на той, што зверху, нават знойдзены адбітак яго пальца. Another interesting, this was found in a pagan temple. Evidently Balaam was a well-known prophet in ancient times outside of the Bible. Яшчэ одна досыць цікавая знаходка, надпіс Валаам або пра Валаама. Вельмі вядомы чалавек в старажытнай гісторыі, біблейскай гісторыі. And these are actually prophecies of his, and they're very similar syntactically to his prophecies in the Old Testament. І гэты надпіс уяўляе сабой прароцтва гэтага чалавека Валаама, і ён супадае па свайму зместу з многімі месцамі яго словаў у Старым Запавеце. So this is the earliest reference to Israel on an Egyptian stela, carved stone. І гэта яшчэ адна знаходка, егіпецкая стела, высеченная з каменю. This is another Egyptian relief. This is the god there in the middle, and the pharaoh is down underneath him. And all the things that you see around him are cities they've conquered. So it lists, what it does is it lists 187 cities that were conquered, and 43 of those cities are mentioned in the Bible. Yeah. Вось яшчэ одна сцяна, яка недавно була знойдена, гэта рельеф, на якім напісаныя назвы гарадоў, заваяваных фараонам.
187 гарадоў там згадваецца, і 43 гарады з гэтых 187 згадваюцца таксама ў Бібліі. Okay. Another text that is a Moabite text that describes defeating Ahab's family in battle. So these are just pagan reliefs, pagan stoned inscriptions that are referring to their interaction with the Bible, verified. Яшчэ один важный надпіс, гэта тэкст, які апісвае перамогу над маавіцкім царом Мешам, Стела Мешам. So here's an Assyrian relief showing the Israelite king bowing down before the Assyrian king. Ассирийский барельеф, черный обелиск Салманасара, ассирийского цара. Тут знаходится выява людей, слух, які схиляются перед ассирийским царом Салманасаром. A burial plaque, so like a burial stone of one of the kings of Israel has been found. Табличка, якая знаходилася на гробниці біблійського цара Осії. This was recently found 20 years ago, is a stone inscription that refers to the house of David, so King David's rule. Надпись Тель-Дана, Стела Тель-Дана. Гэта тэкст, які датычыцца асобы цара Давіда і распавядае пра падзеі, якія звязаныя з яго кіраваннем. This Hezekiah was said to dig a tunnel when the Assyrians were coming to conquer Jerusalem. They didn't, but to get to water, and this inscription commemorates the digging of the tunnel was found. Надпис у тоннелі Єзекії. У тоннелі Єзекії єврейського цара, який побудував його для того, щоб забезпечити осаджений город водою під час війни, була знайдена ось ця цікава річ. І ця надпис розповідає про події того часу. This is an Assyrian account of their attempt to conquer Jerusalem, their failed attempt to conquer Jerusalem. There are many of these that have survived. I've worked with some unrecorded ones. But it's an important historical verification of the Assyrians' attempt to destroy Jerusalem. Призма цара Сенахеріба або Сенахеріма у Біблії. Гэты важны гістарычны аб'ект распавядае пра няўдалую спробу ассірыйскага цара Сенахеріма заваяваць Ізраіль, Іерусалім, дакладней. І такіх знаходак вядома некалькі на сённяшні дзень. This is, we have a facsimile on display, is the earliest text of scripture that dates about to this time, was found in a burial. Срэбныя амулеты у нас у нашай выставе зараз дэманструецца факсімільная копія вось гэта экспаната, самыя раннія тэксты пісання у пахаванні ў Іерусаліме, і гэта дэманструецца на гэтых амулетах. So there are over 500,000 tablets like this that have also survived, and they're not all translated, from all over the ancient Near East. Вось таких табличек з Вавилона і з Близкого Сходу знойдено больше за 5000, і зараз вони розшифровуються. The one on the left is their description of the conquest of Jerusalem. Тая табличка, что злева, описывает захоп, завоеву Иерусалима. The one on the right is actually a list of food that should be given daily to the captured Jewish Hebrew Israelite king. Тая табличка, что справа, это харчовая таблица, что описывает суточный рацион, який выдавался полоннику цару Яхонии, еврейскому цару, який був взятий у полон. This is a famous decree by Cyrus to allow the Jews and others to return to their homelands to build their temples. А ось гэта вельмі важны артефакт, цилиндр Кира, або маніфест Кира. Ён утрымлівае тэкст указа Кира, паводле якога народы, заваяваныя Персидскай імперіяй, маглі вяртацца на радзіму, да сябе дадому. From the New Testament, a burial box was found with Caiaphas' name on it. Знаходка, яка датычыцца новага запавету, асуарій Каяфы, та касцяны склеп першай святара, які прыгадваецца ў новым запавеце, Каяфы. An inscription was found of Pontius Pilate. Надпіс Понтія Пілата.
Another inscription was found of the governor Gallio, who was in Corinth with Paul. Надпіс Галіёна, праконсулу провінції Ахаю, князідзею. Так само гэта знаходка дапамагае праліць святло на падзеі жыцця апостола Паўла. It looks like a small broken inscription, but it's very important for establishing the date of when things happened in the New Testament. Здаецца, зусім маленькі фрагмент і збіты з бакоў, цяжка убачыць, што там напісана, але гэта маленькая рэч дапамагае вызначыць храналогію падзеяў Новага Запавету. I like it when just regular people's names are found in inscriptions that are in the Bible. І зноў жа, паўтаруся, мне падабаецца той факт, што у некаторых крыніцах пісьмовых знаходзяцца імёны простых людзей, якія таксама згадваюцца і ў Бібліі. Here's a person that Paul is just greeting at the end of the book of Romans, and his name shows up at Corinth, the exact same person we know because of his title. Эраст – гэта той чалавек, якога вітае сам апостол Павел у заключным раздзеле паслання да рымлянаў, і яго імя ў такім жа выглядзе таксама было знойдзена на надпісе з Каринфа. Okay, let's survey briefly some manuscript evidence for the Bible. So we've talked about archaeology, excavations, we've talked about some inscriptions. Let's talk finally about what the early weight of the manuscript evidence is. Таким чынам, мы з вами паговорили пра раскопкі, это першы аб'ект, які разглядае археалогія, так само пра надпісы, другі аб'ект, і зараз пераходзім да трэцяга аб'екту біблейскай археалогіі, гэта рукапісы. You can see the location of Qumran, and you can see where the caves were, pointed out on the right-hand side. Квадратик паказвае размяшчэнне Кумрана, кумранскіх пячораў. Сувої мёртвага мора былі знойдзены там. Tens of thousands of manuscripts were found buried in the caves. Tens of thousands, yeah. Десятки тысяч манускриптаў было знойдзена ў пячорах Кумрана. Some people think the Jews at this time spoke Hebrew. They did not. They spoke Aramaic. The texts are in Aramaic, they're in Hebrew, and they are also in Greek. Некаторыя паўкова думаюць, што у той час людзі, евреі, размаўлялі на еврейскай мове, але не размаўлялі у побыце на арамейскай мове. Але ў гэтых пячорах знойдзены тэксты як на еврейскай, так і на арамейскай мове, таксама на греческай. They were discovered 70 years ago, and to this date about 1,000 of the texts have been identified. І ось промежок часу з 250 года до нашей эры і до 70 года нашей эры были написаны гэты тэксты, і тысячи таких ось тэкстаў было знойдзена. It tells all sorts of things about the people that wrote them. I mean, this was a huge library found in the desert by the Dead Sea, in caves, if you want to think of it that way. І больш того, гэты збор літаратурных помнікаў уяўляе сабой бібліятэку цэлую, якая шмат што распавядае пра звычаі людзей, якія жылі ў тым рэгіёне, і таксама утрымлівае біблейскія фрагменты. About over 300 of the texts are from the Old Testament. І болей за 300 фрагментаў было знойдзена непасрэдна з Бібліі, са Старога Запавету. And so we can very carefully study the text to see how carefully it was transmitted over time. Гэта дазваляе вельмі уважліва вывучаць вось гэтыя фрагменты Старого Запавету і параўноўваць іх паміж сабой, для таго, каб праверыць, наколькі дакладна перапісваліся тэксты Старого Запавету. Interesting studies are being done with DNA and hair follicles, looking at hair follicles to see if the fragments come from the same animals or not. Yeah. І вельмі цікавыя даследаванні былі прароблены датычна фалікулу валасоў пусці, якая там было знойдзена, ось, і іншых аб'ектаў, якія належалі жывёлам. І гэта было зроблена для таго, каб усталяваць, ці гэтыя тэксты былі напісаны на адным пергаменце, ці не. The most frequently copied book was Deuteronomy. І часцей за ўсё перапісвалася кніга Другі закон. There are a lot of fragments of Psalms and of Isaiah as well. Таксама было знойдзена дастаткова шмат фрагментаў кнігі прарока Ісаі і Псалтыра. The only book we don't have evidence for as of yet is Esther. Адзіная кніга, копія якой яшчэ пакуль што не было знойдзена, гэта кніга Эстэр. An important phrase that I use
is absence of evidence is not evidence of absence. И я люблю користаться такой фразой, певным девизом. Отсутность доказов не является доказом сама по себе. So there's so many that need yet to be identified. Тому що це означає, що ще будуть робитися певні відкриття і дослідження. The main family that got the scrolls from the Bedouins brought them to Zurich, and they're in a safety deposit box in Zurich. Some still, and they're unknown. They've shared with me some of them, so I know some, but there's so much yet to be discovered. Та сім'я, якій належали ось ці рукописи, перевезла їх у город Цюрих, і вони були перевезені у спеціальні контейнери для того, щоб заховалися у цілості, схованості. І ось я мав доступ до цих матеріалів так само. Before the discovery of the Dead Sea Scrolls, this was the greatest biblical discovery of manuscripts. А до того, як були знайдені сувої Мертвого моря, самою значною знаходкою дотичної біблійської археології були ось ці рукописи. This was called the Cairo Geniza. Кайро Геніза. Рукописи, несколько сотен тысяч рукописей. So manuscripts were taken, and Каирская Геніза. religious manuscripts, when they got old, were put in a storage area. Геніза – гэта пэўнае памяшканне, у якое змяшчаліся копіі, асобнікі Старога Заповету, якія ўжо заслужылі сваю службу і зрабіліся старымі. Two sisters from Cambridge made the main discovery of over 250,000 manuscripts in a room. І два навукоўцы, дакладней, две жанчыны, сёстры з Кембриджскага універсітэта, прарабілі значнае даследаванне, і яны змаглі выявіць, ідэнтыфікаваць 250 тысяч рукописаў. About 10 years ago, they just finished cataloging the biblical manuscripts from this, and there are 24,700 just from that room. І недзе каля 10 гадоў таму назад гэтыя жанчыны змаглі скласці спіс біблійскіх рукописаў з гэтых 250 тысяч. There are also about 50 papyri of the Greek Old Testament. Так само існує каля 50 ранніх папірусаў Старого Заповету на греческай мове. This one is on display here. Ось злева продемонстраваны один з цих фрагментів. You can this Exodus, the earliest fragment of Exodus, of this section of Exodus in the world. Найстарожитніший у світі фрагмент книги Виход. In the middle and on the right, it's the same manuscript. The one that's in the middle is actually from a mummy mask. Yeah. А в центрі і зліва показаний один і той же рукопис, той, що у центрі був знайдений у масці мумії. So I looked at that and I saw the first word, anthropos, man, and I started to read it and I thought, gee, this is 1 Samuel chapter 1. Oh, that wasn't Greek. Right there, yeah. І я, коли почав читати цей текст, побачив перше слово на греческой мові, антропос, чоловік, зрозумів, що це уривок з першої книги Самуеля, або перша книга Царства у синодальному варіанті. So the text on the right is what came out of the top layer there. So what you see on the right is what is on the left. It just came, I just pulled it, I've extracted it, I pulled it out. Oh, it's enlarged. Well, you see, it was inside this, Oh, I see. and I pulled it out. Тое, што прадэманстравана справа, гэта невялічкі урывачак тэксту, які быў унутры, вось у цэнтральным фрагменце. Я проста яго адтуль выняў і зрабіў фота для вас асобнае. And guess what was underneath 1 Samuel and the mummy mask? І што ж там было вось у гэтым тэксце, які быў знойдзены ў масцы муміі? I guess I should explain to them the process. They would would go to the garbage dump and just take thrown out papyrus and make a mold for the mummy. And so it's mixed text. I see. Як робилися маски для мумій? Слуги йшли на смітник і брали викинуті папіруси кавалками просто і лепили з їх маску.
І поэтому ті фрагменти, які там знайдені, це ну, просто кавалки різних манускриптів. So underneath the Bible was Homer. А під тим пластом, на яким був фрагмент з Біблії, був Гомер. Yeah, unbelievable. Просто невероятно. So these are New Testament fragments. On the left is the earliest fragment of the New Testament from John. Так само були знайдені папіруси Нового Заповіту у той час каля 150 ранніх папірусних текстів. On the right, I identified this a few months ago. It's the earliest fragment of St. Paul from 1 Corinthians. І справа демонструється фрагмент першого послання до Коринфян апостола Павла. Не так давно я ідентифікував цей текст. The fragments of the Bible in the 100s look like this. They're small fragments. In 100s, yeah. І On the left hand. Both, yeah. ось ті фрагменти, які зліва і у центрі, це тексти Нового Заповіту, які датуються 100-м годом і пізніше нашої ери. But by the 200s, complete books survive. So these are complete books of the Bible survive, not just small fragments. Археологи здолели знайти повні особники Нового Заповіту. По-греческу не тільки некие книги або фрагменти, повні особники, які датуються ніде концом другого століття нашої ери і пізніше. On the left, at the very top of the writing on the left, it's the beginning of the Gospel of John. То, що ви бачите зліва, це рукопис Євангелія паводле Яна. And on the right Початок. is 1st and 2nd Peter and Jude. А справа другое послание Петра и Юды. Again, we go back to the monastery under Mount Sinai, and that's where the earliest complete Bible was found. It's missing some pages now, but the earliest complete Bible from there. Знову вертаємося до знаходки на горі Сінай у монастирі Святої Катерини. Там, як ми вже сказали, була знайдена амаль повна Біблія. На жаль, зараз, що зліва, там не хапає некоторих сторонок, але коли ця Біблія була знайдена, там були всі сторонки. So there's several important complete Bibles in Greek dating to the 300s. І було знайдено некалькі повних текстів Біблії, які датуються 4-м століттям нашої ери. Here's another important manuscript that comes from the same monastery. I mean, there are many important ones that do, but look at this one. А це рукопис, який був знайдений в тим же монастирі. Це вельми важний рукопис. Зверніть увагу на його. You can see it's been written over again. They've erased the bottom text and they've reused it to write the black text on it. Коли приглядеться, можна зауважити, що текст, який ми бачимо зверху, був нанесений на попередній пласт тексту. І так далі. Було кілька таких The пластів. black text is, I have it reversed, it's upside down because I want you to see the bottom text is right side up. Ага. І справа в тому, що текст, який чорним написаний, чорнилом, він догори ногами, бо я хотів продемонструвати вам той текст, який за ним. Okay, this is technically called a palimpsest. Палімпсест називається така з'ява. All right, now we use a computer program called multispectral imaging to see the Є одна процедура, яка називається мультиспектральне сканування. І ось ця процедура дозволяє виявити той текст, який вже був знищений або який був витертий. So look closely at the text. Уважливо поглядіться на цей текст. And here's the result of multispectral imaging. І ось що дозволила виявити процедура мультиспектрального сканування. Is that interesting? I mean, Невероятно. otherwise your brain goes crazy А trying to read інакше голову these. можна зламати, спробуючи розшифрувати текст, який So- іншим пластом тексту. So it's a Syriac text on top, and it's an Aramaic text of the Bible on the bottom. Зверху написаний текст на старожитно-сирійській мові, а під ним арамейський текст Біблії. Oh, we also found a Greek text in this, on another page, of Eratosthenes. All right? Eratosthenes was the librarian that gave the date for the fall of Troy. He also developed the design for your library building.
He did. І яшчэ на яшчэ адной старонцы вось гэтага манускрипта мы знайшлі тэкст на грэчаскай мове, які належыць Эратасфену. Эратасфен гэта той знакаміты бібліятэкар, які прадказаў дату падзення Троі. І яшчэ ён вынайшаў тую геаметрычную форму, паводле якой пабудавана памяшканне, дзе вы знаходзіцеся. So let me show you another just with manuscripts, and I'll go into more detail with professors on this, but show you some other interesting things that we do with manuscripts. Яшчэ хочу паказаць вам некаторыя важныя знаходкі. Можна падрабязней паразмаўляць з навукоўцамі, якія цікавяцца вось пра асаблівасці гэтай тэхнікі, але давайте пойдзем далей. Doesn't look like much, does it? Ну, мало што бачна, згадзіцеся. 800 pages, water damage, and almost impossible to read. І таких 800 сторонок вельмі пашкоджаныя вадой, іншымі прыроднымі з'явамі, і цяжка прачытаць, што на іх напісана. So we exposed it to different ranges of light, and it didn't help. І мы прарублівалі розныя рэчы з гэтымі старонкамі, іх всяляк прасвечвалі, нічога не дапамагала. But one of the researchers that we worked with thought if it could be made flat on a suction table with lasers, you might be able to see the grooves of the pen. І адзін з даследчыкаў прапанаваў зрабіць наступнае: выпрастаць так гэтую старонку, каб яна была зусім плоскай, на спецыяльным стале, для таго, каб можна было рэльефна знайсці вось сляды ад інструмента, якім пісаліся гэтыя рукапісы. So, let's look at these two areas. Look at them carefully. Давайте звернем увагу на вось гэтыя дзве зоны. Уважліва паглядзіце на іх. Isn't that unbelievable? Просто невероятно, цудовно. So many interesting discoveries as we work with other scientists to help us try to read and understand the manuscripts better. Наша арганізацыя супрацоўнічае з рознымі навукоўцамі, якія дапамагаюць нам расшыфроўваць, прачытваць вось такія складаныя рукапісы. Okay, I'm going to conclude here by saying that manuscripts of the Bible very quickly were copied all around this part of the world. І напрыканцы хацелася б сказаць, што вось у старажытнасці манускрипты Бібліі з'яўляліся вельмі хутка. Біблія вельмі імкліва перапісвалася. And we know a lot about the practices of a scribe, but I'm not going to go into detail on this at all. І ви, напевно, добре ведаєте про ті правила, які існували у перапісчиків Біблії. Я не буду заглиблятися у ці подробязності. If you think they didn't make mistakes, you're wrong. They made mistakes. Коли ви думаєте, що ці писці, перапісчики не робили помилок, ви помиляєтеся, і не допускали помилки. We have one scroll that's on exhibit that we just finished researching, and there are over 7,000 corrections in it. У нас тут, між іншим, на виставі демонструється один експонат, це скруток, на яким ми здоліли знайти 7 тисяч більше за 7 тисяч виправлень. Now, not all of those were textual. A lot were orthographic. They were the shapes of letters and things like that. Не все гэтыя выпраўленні датычыліся правапісу, некаторыя датычыліся напісання асобных літараў і гэтак далей. But we see that it was a community enterprise to make sure that the text was right over time. Але гэта я хочу сказаць для таго, каб паказаць вам, што вся супольнасць, вся абшчына удзельнічала ў стварэнні, перапісванні біблейскіх тэкстаў. So, let's do some summary conclusions here. І прапановую зараз зрабіць некалькі высноваў са сказанага. First, let me estimate the number of manuscripts that actually survive of the Bible before 1500. Перш за ўсё, хацелася б прапанаваць вам мяркуемую колькасць біблейных рукапісаў, якія дайшлі до нас, якія датуюцца перыядам да пачатку 6 стагоддзя. So, it's in 10 or 15 major ancient languages. Гэтыя рукапісы былі напісаны на 10-15 вядомых мовах старажытнага свету. There are about 42,000 manuscripts of the Bible. Таких рукапісаў каля 42 тысяч.
it's really remarkable because when we look at those, while the text is the same, we can tell whether it comes from the same, what's called an exemplar, a copy text. And very few copy texts survive. So we just have one-offs. I mean, so it's like 42,000 is evidence for 80,000. I mean, because the copy text is gone. І калі навукоўцы уважліва даследуюць гэтыя рукапісы, яны прыходзяць да высновы, што яны все былі напісаны на розных асобніках. Это значыць, што практычна няма, вельмі мала фрагментаў, якія б належалі да адной копіі, да аднаго асобніку нейкага біблейскага тэксту. А гэта значыць, што гэтыя 42 тысячы знойдзеных рукапісаў сведчаць пра адсутнасць яшчэ 80 тысяч рукапісаў. And it's if you think about the cost of that, it's staggering. It takes a year to copy a Torah, 5 books, 3 years about to copy a full Bible. In ancient times. Yeah, today. Think what this cost in time to produce 42,000 that have survived. Паспрабуйце сабе уявіць, колькі сілаў, часу і сродкаў было затрачана на стварэнне гэтых рукапісаў. Патрэбен год для таго, каб перапісаць Тору, першых 5 кнігаў Старога Запавету. Патрэбна 3 гады для таго, каб перапісаць всю Біблію. І уявіце, для таго, каб стварыць 42 тысячы рукапісаў, колькі было затрачана сілаў. So, I hope this survey gives you some interest in the Bible as a book. Я спадзяюся, што той кароткі агляд, який я зрабіў, выклічыў у вас інтарэс да Бібліі як да кнігі. I hope it helps you understand some of the discoveries that are being made on an ongoing basis. Таксама спадзяюся, што гэты агляд дапаможа вам зразумець сутнасць некаторых з найважнейшых адкрыццяў, якія былі зроблены ў гэтай сферы. It might give you a greater appreciation for the book that's on exhibit here. І нарэшце спадзяюся, што дзякуючы гэтаму вы будзеце яшчэ больш цаніць эту цудоўную кнігу, якая выстаўляецца сёння на нашай выставе. I didn't bring to you Noah's Ark or Egyptian chariots buried under the Red Sea or the Ark of the Covenant. На жаль, я не привез вам ни ковчег Ноев, ни колесницы египетские, ни ковчег якимось 10 заповедей были. На жаль, этого я не привез. In fact, Erasmus, the famous humanist scholar, said there were as many nails circulating around Europe that were supposedly from the cross, in wood from the cross, that you could build the ark. Выказванне, якое належыць Эразму Роттердамскаму, вядомому гуманісту, ён сказаў, што ў сярэднявечнай Еўропе столькі цыркулюе цвікоў, якія быццам бы былі ўбітыя ў Хрыста, і столькі знойдзена кавалкаў дрэва, якія быццам бы ўзятыя з крыжа, на якім быў крыжаваны Христос, што з гэтага ўсяго можна было пабудаваць асобны каўчэг, такі як Ноев. I've given you the evidence as I know it, and as recent as I know it. I don't know if a month and a half ago, the earliest text of Mark was published. These things are on an ongoing, constant basis. Я паведамляю вам тое, што сам ведаю. Канешне, напэўна, я не ў курсе найноўшых адкрыццяў, якія былі зроблены месяц, 1,5 месяца таму. Я вам расказваю все, што я ведаю, все, до чаго я сам меў доступ. I first saw the papyrus of Mark in 2011, and it's 2017-18 when it was published. So these things take time. Упершыню рукапісны варыянт кнігі Евангелія паводле Марка я ўбачыў у 2011 годзе, самы старажытны тэкст, і ён быў выдадзены толькі у 2017-18 годах. І поэтому патрэбен час даследчыкам для таго, каб падрыхтаваць такія тэксты да выдання. Well, I've talked enough. You may have some questions, I hope, and
I might have some answers for you or someone else in the room, and I'd be happy to help you if you have any questions at all about this. Я ўжо дастаткова сказаў. Хачу цяпер пачуць ваши пытанні або заўвагі. Калі у каго ёсць што сказаць, калі ласка, я буду рада. Есть питание про гору Синай. Точно известно, или есть несколько версий, где она находится? What location? Yes, Mount what location? Do you know Yeah. the exact location? We assume that it's the Mount Sinai that's identified in southern central Sinai, because that's the tallest mountain. That's how the assumption, and the traditions go back to the 4th century with that mountain. І мы мяркуем на сённяшні дзень, што гара Сінай гэта паўднёвая цэнтральная частка, вышэйшая кропка гары, якая вядома зараз. І вось менавіта такое месцазнаходжанне гары Сінай таксама згадваецца ў старажытных крыніцах 4 стагоддзя нашай эры. But we don't know. Але мы не ведаем дакладна. I can tell you something interesting about the 2 tablets of the law. You know, the stone tablets of the law? Yeah. Sometimes people think 6 commandments on one and 4 on the other, or 5 and 5. But in fact, the practice in the ancient world, when you had a agreement with someone, is you made a duplicate copy of the agreement. It's much more likely that 10 were for God, 10 were for Israel, and they were put together. That would be the idea. From an ancient perspective, that's how I'd understand that. Приведу прыклад, каб прадэманстраваць, наколькі сучаснае мысленне адрозніваецца ад старажытнага. Напрыклад, 10 заповедей были написаны на глиняных табличках. Мы, напрыклад, в цяперашнім часе думаем, што 4 заповеди были написаны на одной табличцы, або скрижалі, як у Бібліі, а 6 на другой. Але старажытныя людзі мыслілі не так. Гэта ж была дамова паміж двума бакамі. І поэтому, верагодна, гэта было два асобнікі. Скажем так, 2 пары таких скрижалей. 10 заповедей для Израиля и 10 заповедей на особых скрижалях для Бога. This idea that they were big stones, Moses was an old man. I've climbed Sinai several times. I'm certain that Rembrandt was wrong, and they must have been 2 small tablets. В нашей голове есть уявление про то, что это были гигантские таблички, такие велізарныя скрижалі, але такие цяжка было падняць, а Майсей быў ужо ў сталым веку, калі Бог даваў яму запаведзі на гаре Сінай. Я сам туды ўсходзіў некалькі разоў, гэта вельмі цяжка. Рембрандт памыляўся, так, у сваёй выяве. Як былі знойдзены кумранскія скруткі і калі? How were the Dead Sea Scrolls found and when were they found? Most great discoveries are not found by archaeologists. They're found by accident. Самые значные археологічныя знаходкі робяцца не археолагамі, а выпадковымі людзьмі. A donkey steps into a hole and a great discovery is made. Наприклад, осел наступає на яму, і ось вам знаходка. In this case, 2 Bedouins were out with their goats, and one was in a cave, and to scare the goat out of the cave, threw a stone in, and heard a pot shatter, and that's how the discovery was made. So one of them threw a stone. And then heard a pot and the scrolls inside the pot. У дадзеному випадку 2 бедуїни пасвілі козаў у тым месцы каля тых пячораў. І козы зайшлі ў гэтыя пячоры, і адзін з іх кінуў камень туды ў пячору і пачуў гук такі, што быццам бы нешта разбілася, нейкі сасуд. І на самой справе разбіўся сасуд, якім утрымліваліся рукапісы. Сувоі мертвамоля. When they were found, 1947. 1947 год. So, a year before Israel becomes a nation, and there was a debate over whether it was part of Israel's, if it belonged to Israel or belonged to Jordan,
and there were serious problems between the two. Это было за год того, як была утворена держава Ізраїль, і поэтому вяліся спрэчкі доўгія наконт таго, каму належаць гэтыя рукапісы, Ізраілю або Іордании. Пожалуйста, вот когда в археологии нашли, не надо, нашли флоресского человека в Австралии, да? Это сенсация была. When archaeologists found, I don't know what's his name in English, the ancient man in Australia, the florid man in Australia, that was a sensation. I don't know anything about it though. Так вот, аналогия. That's an analogy. 2000 лет назад проходили события. Была фактограмма, физические лица, значит, уже существовал Великий Шелковый путь. У китайцев есть подобные источники? Они были какими-то свидетелями, скажем, или все, что вы, вот, находки, рукописи, и все это в районе Средиземного моря, в регионе события? So all of these objects found in that region, Israel, Yes, they were. Я считал, что только у Китая есть своя фактограмма событий и запись, летопись за 3000 лет. Okay, no, the best chronology of all civilizations is the Egyptian. Ну, на самой справе лепшая хронологія падзеяў, якая знойдзена ў гісторыі, гэта егіпецкая. So we have a more thorough one with them, and there's a slight debate of like 7 years. That's it. So the chronology can shift one way or the other. It's very minimal. Дакладная, падрабязная. І толькі аспрэчваюцца невялікі інтэрвал у 7 гадоў, а так дастаткова падрабязная і дакладная хронологія. But I do agree with him that Але я згоден з вами. the world was smaller than what we can imagine. У тым, што тагачасны свет быў маленькі, нават менш, чым мы можам уявіць. And these people were very much in contact with one another through trade. І ўсе гэтыя краіны ўзаемадзейнічалі адна з адной, дзякуючы гандлю. Let me think. I think it was opium was found in one mummy. Silk was found in another mummy. So these are coming through trade from far away. Калі я не памыляюся, опіум быў знойдзены ў адной муміі, шоўк быў знойдзены яшчэ ў адной муміі. Вось такія цудоўныя знаходкі мігруюць з месца на месца пасродкам гандлю. Yeah, and one of the things that I imagined with the exhibition is to do scrolls that go all along the Silk Road to China, to show that kind of continuity of contact. І у рамках ось вистави, яка зараз демонструється, я так само розповідаю про рукописи, які передавалися по великим шелковым шляху. И я гэтым самым так само хочу показать, что рукописи не знаходились на одном месте, и они распаўсюджвалися. It takes special climate to preserve ancient texts. Але, конечно, патрэбныя спецыяльныя кліматычныя ўмовы для того, каб гэтыя тэксты захаваліся. A number of important texts have been found in the Gobi Desert along the Silk Road. У пустыні Гобі, якая вось па гэтаму великому китайскому шелковому шляху, былі знойдзены значныя рукописы. A little bit later than the time that we're talking about, but so we're they're 600, 700, 800 AD. 7, 8, 9 стагоддзя нашай эры. Гэта даты гэтых манускрыптаў пазней за той час, про які мы зараз гаворым, але тым не менш. Yeah, and of course things. Many inventions came from the East that had a huge impact on the West. Paper, movable typeset printing, all impacted what we know of today in the library, in the book. І, конечно, трэба сказаць, што многія дасягненні і вынаходніцтвы старажытнага ўсходу атрапілі аж на старажытны, менш старажытны захад і аказалі вялікі ўплыў на заходнюю цывілізацыю. Варта прыгадаць паперу або рухомыя літары друкавальнага станка. So, thank you. Дзякуй за пытанне. Я хотел бы звернуться
все ж таки до Нового Заповета. I'm going to turn back to the New Testament. Скажите, будь ласка, а откуль мы можем быть упевнены у тим, что листы апостола Павла были написаны, складены у першым стагоддзі, а не, наприклад, у других. А такая основа, она может повстать на той подставе, что амалюся скрутки датуются лукоўцам другим стагоддзям, и апостола Павла они не цитуют христиане другого стагоддзя. How can we be sure that these texts date back to the first century? New Testament fragments that we have, and they belong to Paul, who wrote in the first century. Most of them are dated by the second century by most scholars, and there are hardly any quotes from Paul. Well, let me correct something. I never said that fragment was first century. The fragment, clearly, if he goes and reads... Yeah, but his question was, sure that the New Testament books were written in the first century. Were written by these people? Yes, by these people in the first century, Yeah. not the second. Oh. Well, I think if you did if you mapped where they're coming from Egypt, pseudepigrapha are writings falsely attributed to another person. Псевдоепіграфи – жанр літератури, яка приписується чоловіку, який не написав цей твор. And these were very popular with Jews, especially. Гэты твори, гэты жанр був вельми розповсюджений у єврейській культурі, особливо в єврейській культурі. I suspect the burden of proof would be on you to prove that it wasn't written by him. І в світлі того, що існував такий жанр, я думаю, що якраз тим, хто не вірить в те, що книги Нового Завета апостола Павла були написані в першому стагоддзі, потрібно доказати цей факт. Не тим, хто вірить, що вони були написані в першому стагоддзі, а противникам. If they weren't, they would be this genre called pseudepigrapha. Коли гэтыя книги не были написаны в першым стагоддзі, то тады яны належаць да гэтага жанру псевдоэпіграф. We actually have with Irenaeus, a church father, Irenaeus. He lived around 200 to 220. І у нас є свідчення з працю отця церкви Єринея Ліонського, який жив у початку 3-го стагоддзя нашої ери. He was the student of a bishop named Polycarp from Smyrna. Він з'являвся учнем біскупа Смірнського Полікарпа. And Polycarp was a friend of John's. А Полікарп, як відомо, був сябром апостола Яна. So I can trace back through two people all the way from John and Jesus to the 200s. І ось поглядіть, яку переємність я усталював від Ісуса Христа, його учнів, апостола Яна, до того отця церкви, який жив, працював в 3-му стагоддзі, початку 3-го стагоддзя. And these people knew each other, and there were traditions and legends of them outside of the Bible. Гэтыя людзі ведалі адзін аднаго, і тады цыркулявалі розныя паданні, легенды, якія датычыліся паходжання кніг Бібліі. So, yeah, okay. Ось такі адказы на ваше It's питання. all right. Еще, будь ласка, питання. Очень интересная информация, очень много у вас было. У вас практически охватывает много артефактов. Рукописи, раскопки, находки, это все можно назвать артефактом. У меня вопрос более простой, чем остальные были. А если, скажем, единый реестр
который объединяет все эти факты, чтобы можно было проследить связь между ними с помощью каких-то объективных методов анализа. Или планируется такое создание, или целесообразно это ваше личное мнение? Например, мы находимся в библиотеке, и каждый книжный памятник, каждое издание, оно снабжается так называемыми дополнительными данными. Автор издания, год, обстоятельства и так далее. Ну, к примеру, раскопки, год, время, кто обнаружил, где хранится и так далее. Имеет ли это смысл и есть ли такой проект? Okay, thank you. Дякую за питання. So it's not something I've imagined to do because it's really not my area directly because I work with the manuscripts. But I don't know of anything that really puts those things together, number one. And number two, the discoveries are they're ongoing, constant discoveries. Last week, they discovered what they think are Hebrew installations, homes, simple homes, on the Jordan River that date prior to the destruction of Jericho. These things, and it has to be sorted out and studied and researched, and he has to be careful of fakes and of overstating things. I'm not saying he is, but there's a tendency to do that, to make things date too early, to be too important. You could have a whole museum just on fake things that Christians are attracted to. But the short answer is no, I don't know of anything like that. And the constant discoveries make it really complicated. Does it make sense from your point of view? Имеет это смысл с вашей точки зрения? Я Дело в том, что, возвращаясь к вашей цитате Эразма насчет гвоздей, если мы имеем такой реестр, такую информацию, легче будет вот эти вот фальшивую информацию идентифицировать. Не имея общей картины, не имея, скажем, каталога, можно всякие так называемые эпосы и так далее туда впихивать. Yeah, but if there's no single database or no catalog like that, it's really hard to know what's fake and what's real. Зараз я коротко перекладу те, що було сказано. Ну, по-перше, Скотт каже, я не ведаю про такія спробы, калі яны ўвогуле прадпрымаліся калі-небудзь. Гэта не моя сфера, таму што гэта даследаванне непасрэдна рукапісаў, праца з тэкстам. По-другое, мне падаецца, такія спробы праводзіць не мэтазгодна, спробы стварыць адзіную сістэму, адзіны каталог вось таких артефактаў, бо пастаянна праводзяцца новыя даследаванні, пастаянна адкрываюцца новыя гістарычныя аб'екты. І вельмі цяжка гэта зрабіць. Напрыклад, тыдзень таму літаральна былі знойдзены збудаванні, старажытныя збудаванні на беразе ракі Ярдан, якія датуюцца часам яшчэ больш раннім, чым разбурэнне Ерихона. Дастаткова раннія збудаванні. Я гэта хочу сказаць для таго, каб паказаць, што вельмі цяжка ўвогуле каталагізаваць усё гэта. І вельмі цяжка адрозніць сапраўдны артефакт ад падробак. У хрысціян столькі розных падробак, якія датычацца іх культу, што можна стварыць асобны музей, прысвечаны гэтым падробкам. Есть питание, коль ласка. Фрагмент греческой рукописи Нового Завета, Евангелия от Иоанна, который был показан. Что из себя представляет начальная глава и насколько текст соответствует тому тексту, аналогу, из которого делались переводы на другие языки. So what can you say about the opening phrases that you displayed on the slide? What is it? And is it identical or similar to the other ancient copies of this fragment and translations made into other languages at the time? Yes. That particular fragment, I don't know of any variation in it at all. It's all.
Ну, то, што датычыцца таго фрагмента, які я паказаў, я не ведаю пра нейкія варыяцыі тэкставыя. Ну, при параўнанні копій гэта фрагмент мне невядома. There are Пра такія варыяцыі. around 5,800 Greek copies of the New Testament. Існуе 5800 копій Нового Заповету на старажытнагрэчаскай мове. And scholars have very carefully gone through them to see how many variations there are. І навукоўцы вельмі старанна даследавалі гэтыя тэксты для таго, каб усталяваць тэкставыя варыяцыі паміж асобнікамі. There are around 500,000 variations. І було усталявано каля 500 тисяч текстових варіацій при порівнянні. I mean, that's just a fact, all right? І це просто факт. But the issue is not that. The issue is how important are those variations? Is it spelling? Is it the article or no article? Is it the word order? And so there are scholars who weigh the variations and their importance, and that's really what's important about it. І головне навіть не кількість тих текстових розходжень або варіацій, а головне те, наскільки вони важні, і це дотичиться не сенсу. Можуть бути текстові розходження, які дотичаться правопису, постановки артиклів, парадку словаў. І навукоўцы зараз вельмі старанна даследуюць вось гэтыя тэксты, каб установіць сапраўднае значэнне вось гэтых тэкставых разыходжанняў. Можно спрошу, да? Сегодня очень много молодежи на нашей встрече. Специалистам в какой области надо быть в первую очередь, чтобы исследовать, да, и теологам, археологам, историкам, филологам. Вы специалисты в первую очередь. What should be your expertise? Archaeology, anthropology? Yeah, What should they become? insanity. So my just is this on? No. Okay. So my background, my PhD, is a combination of archaeology, ancient languages, history, classics, religion, kind of all mixed together in a degree called Ancient Studies. I think they should love to read and love languages. Ну, на самой справе, калі говорить про мяне, у меня ступень доктора философии по нескольких дисциплинах, скажем так, это на стыку с разных дисциплин взаимосвязанных. Археология, так само старожитные мовы, история, классичная литература, теология. І вось все гэта замаскіравана пад фразай даследавання старажытнага свету. Вось тая сфера, у якой я спецыяліст. І я просто лічу, што маладыя людзі павінны любіць чытаць, цікавіцца гісторыяй і літаратурай для таго, каб быць паспяховымі у такіх даследаваннях. Читать Гомера. Read Homer, right? Yeah. Plato. Какие книги, издания, чтобы они были серьезные, достоверные, вот по истории библейского текста вы бы порекомендовали? Каких авторов? What authors or books would you recommend as good, specialized reads on the history of a biblical text? What authors? Well, I personally, I would be driven to the sources, to read ancient literature, to read the classics, to read everything I could about the backgrounds of that world.
I think that's very valuable, rather than reading secondary sources about primary sources. So of course, to read the Bible, but then to read Greek literature and other kinds of things, I think is very valuable. To read original sources, then you understand something about that world. If you remember, so I finished a series of 5 books on any and everything imaginable about the ancient and early medieval world. And it goes through all kinds of things, but we had to then analyze whatever topics we were working on from the ancient Near East all the way through Roman times and beyond. And it's knowing ancient literature and knowing and reading those things, I think is very valuable, rather than just being stuck on someone who's talking about it. Ну, я пораю читати у першу чергу перші криниці, оригінальні тексти. Мені здається, ёсць сэнс чытаць менавіта першыя крыніцы, а не другасныя крыніцы, напісаныя пра першыя крыніцы. Набывайце фонавыя веды, чытайце першую чаргу біблейскія тэксты, у другую чаргу старажытную літаратуру, класічныя тэксты. Гэта вам дасць уяўленне пра тагачасны свет, пра жыццё тых людзей. Я, напрыклад, сам не так давно скончыў працу над серіяй з 5 кніг, якія прысвечаны сярэднявечнаму свету і разглядаю розныя аспекты жыцця людзей у сярэднявеччы, культура, гісторыя, побытавыя звычкі. І для гэтага мне спатрэбілася прачытаць шмат літаратуры, поэтому я вас натхняю, заклікаю працаваць з першымі крыніцамі. So one last question. І апошняе пытанне. Шановний господар Скотт, велике дякую за вельмі цікавую лекцію. Асобная падзяка за тое, што вы адзначылі ролю бібліятэкараў у даследаванні Бібліі. І хаця бы першасным крыніцам, да чаго я 100% далучаюся, дазволю сабе запытацца пра другасныя крыніцы. І нават другасныя у бібліяграфічным аспекце. Скажыце, калі ласка, якія самыя значныя бібліяграфічныя ресурсы вы выкарыстоўвалі ў працэсе сваіх даследаванняў? Якія з іх найбольш аўтарытэтныя для вас у тых краінах, бібліятэках, дзе вам даводзілася працаваць? Якія з іх вы марыце бачыць у будучыні, каб вобраз Бібліі захаваўся і ў бібліяграфіі? Of representing to the young generation for them to have a continued interest in the Bible. Well, thank you. So, that's a big question. So we've worked with the British Library, and we've worked with the Vatican Library. So let me start with libraries first. And actually helped. I was the first director and established something in the U.S. called the Museum of the Bible, which is in Washington, D.C. So I would start there with those with libraries, and then I'll give some resources. Пытанне на самой справе досыць вялікае. Пачну з таго, што мы на самой справе супрацоўнічалі з бібліятэкамі, і самыя значныя з іх гэта брытанская бібліятэка і ватыканская. І яшчэ хочу дадаць, што я сам заснаваў музей Бібліі, які знаходзіцца ў горадзе Вашынгтон, США. І зараз я працягну. So, there's a wonderful but old bibliographical source on the Bible called Darlow and Moll. And it provides, by language, chronologically, descriptions of every known copy
and it's an excellent but old, dated resource. So I'd start with that as a very old but very good resource for the bibliography of the Bible. Darla Moore. Пачну з адной другаснай крыніцы, якая хоць і састарелая па часе, але вельмі значная. Дарла Мол. У гэтай кнізе пералічваюцца ўсе копіі Бібліі, якія дайшлі да нас у храналагічным парадку, паводле мовы, на якой яны былі знойдзены. Гэта вельмі значны ресурс, хаця і не самы новы. And I would say, with regard to the manuscripts that I work with, the kinds of things that are invaluable are wonderful databases that have information on all kinds of things that are useful to us. So we have databases on the Hebrew manuscripts, on the Greek papyri, and while those are not resources, traditional published resources, they're resources of huge, enormous value to us. І ще хотілося б пригадати бази дадзених. Гэта зборы рукапісаў, з якімі працуюць навукоўцы. Ну, напрыклад, мне былі даступны такія базы дадзеных греческіх папірусаў, еврейскіх манускриптаў. І гэта, канешне, не тыя выданні, якія можна лёгка пачытаць на друкаванай форме, але гэта вельмі каштоўныя крыніцы інфармацыі. As for where to next in children and so forth, when we leave Belarus, we'll be going to exhibit in St. Petersburg at the Hermitage and the Cultural Forum. We'll go to Moscow and to a couple other cities in Russia. And then later this year to Papua New Guinea. So many languages, so many people. But it's all dear to our hearts. It's not been published yet, but it will be before we go, and we left as a gift here to the library. And that is a kid's book, a book for students 10 to 16 on books and the history of books and libraries and discoveries and things. And we hope that might be used by the other resources here at the library to be an inspiration to your young people. So thanks for what you do. And you. І што датычыцца таго, як мы перадаём гэтыя веды наступным пакаленням, хочу сказаць, што пасля вось этой выставы ў Мінску мы збіраемся правесці падобную выставу ў Санкт-Петербургу, у Эрмітажы, і таксама на культурным форуме мы будзем прэзентаваць гэтыя знаходкі. Яшчэ мы наведаем Маскву і некалькі іншых расійскіх гарадоў. А трохі пазней мы поедем у больш экзотычную частку свету, у Папуа-Новую Гвінею, і все гэтыя месцы для нас вельмі значныя. І хочу сказаць, што, на жаль, вось мы не паспелі выдаць у друку одну кнігу, якую мы планавалі прэзентаваць тут, мы збіраемся гэта зрабіць у будучыні ва ўсіх гэтых месцах, спецыяльны даведнік для школьнікаў, які распавядае пра археалогію, пра кнігадрукаванне, пра Біблію, перапісванне, пераклад Бібліі на розныя мовы. І я спадзяюся, што гэта будзе вельмі важны ресурс, які выкарыстаюць прадстаўнікі наступнага пакалення. Thank you. Дякую. Дякую усім. У нас знову трималася